5 лістопада ў праваслаўным свеце будзе адзначацца першая ў царкоўным наваліцці бацькоўская субота. Яна была ўстаноўлена вялікім князем Дмітрыем Данскім у 14 стагоддзі і носіць яго імя Дмітрыеўская. У гэты дзень належыць у першую чаргу ўспамінаць аб памерлых бацьках. Рыхтавацца да суботы праваслаўныя пачынаюць загадзя. Так ужо зараз усе храмы Гомельшчыны прымаюць запіскі аб памінанні памерлых і ахвяраванні на паніхідны стол. Як правіла, людзі прыносяць прадукты, хлеб, прысмак, макі, садавіну і агародніну, а таксама муку для прасфор і кагор для здзяйснення літургіі. Не належыць прыносіць мясныя прадукты ці моцныя спіртныя напоі. Мы памінаем усопшых, нашых блізкіх, родных, друзей, людзей, которых мы любілі і продолжаем любіць, пішам запісачкі, прыносім в церкаў прынашэнні лі, ставім свечі на канун. Поминаем и задумываемся, а как они там? Господь утверждал, что ад существует, есть и райское состояние. И каждый человек, который душу свою все-таки держит чистой, этот человек обязательно получит в той жизни утешение. Напередодні суботы у вечары 4 лістопада ва ўсіх дзеючых храмах рэгіёна будзе служыцца парастас або вялікая паніхіда. Раніцай 5 лістопада пройдзе памінальная боская літургія з памінаннем памерлых.